Які страшны прагноз Лукашенка даў краінам захаду? Чым займаецца брат Колі Лукашэнкі? І што вядома пра масавыя затрыманні па чарговай карупцыйнай справе? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы пра ўсё вам раскажам. Лукашенка адкрыта пагражае ядзернай вайной. Ён узяў удзел ва ўрачыстым сходзе да Дня перамогі, дзе выступіў з 30-хвіліннай прамовай, толькі малая частка якой была прысвечаная непасрэдна святу. Збольшага Лукашенка зноў ударыўся ў прапагандысцкія штампы пра крывавы захад, які развязвае войны па ўсёй зямлі, і дзе нібыта забылі пра перамогу ў Другой сусветнай вайне. Асобна ён спыніўся на Польшчы і Літве, якія, па словах Лукашэнкі, размясцілі на мяжы з Беларусю 90 тысяч вайскоўцаў. Урэшце ўсё звялося да страшных прогнозов. В последнее время, как никогда при нашей с вами жизни, мы никогда так не подходили близко к порогу ядерной войны. Западное государство в авангарде европейцев идет, вы слышите, Франция каждый день, пока в средствах массовой информации, а может быть и на деле, их заявления ведут к эскалации напряженности не только на европейском континенте, но и в мире в целом. У далейшым Лукашенко паспрабаваў знізіць градус прамовы, заявіўшы, што Беларусь ніколі не стане нападаць першай. А бясконцыя вучэнні, у тым ліку з носьбітамі ядзернай зброі, накіраваны выключна на абарону, а не на наступальныя дзеянні. Адсутнасць военных планаў Лукашенко патлумачыў незайздроснымі перспектывамі беларускіх узброеных сил. Мы не собираемся ни с кем воевать. Развязав войну против, допустим, не дай бог, Польши, прекрасно понимаем, что мы в ней не победим. А бросать страну, миллионы людей в горнило войны, это не ко мне. Просто наша задача, если снова, как это было и бывало всегда, вражеский сапог ступит на нашу землю, мы должны нанести врагу неприемлемый ущерб. И он это должен понимать. Прычым вырас непрымальны ўрон быў выкарыстаны ажно 4 разы. Але што гэта азначае, Лукашенка не растлумачыў. У той жа час ён адзначыў, што ў выпадку вайны Беларусь падзе нашмат хутчэй, чым было ў 1941 годзе. Таму ваяваць у яго планы не ўваходзіць. Праўда, хаця Лукашенка ваяваць нібыта і не збіраецца, але бомбы на ўсякі выпадак рыхтуе. У сваім выступе ён падрабязна расказаў, як будуць праходзіць вучэнні па прымяненні ядзернай зброі, якія, дарэчы, праводзяцца ў Беларусі ўпершыню. Про іх Лукашенко раптоўна отдал загад просто учора. В ходе проверки будет осуществляться подача спецбоеприпасов в ракетные и авиационные воинские части, загрузка их на пусковые установки и подвеска на самолет. Ракетные дивизионы оперативно-тактических комплексов «Искандер» и отечественных зенитных войск «Полонез» будут скрытно выведены в назначенные позиции и будут отрабатывать вопросы нанесения ракетных ударов для отражения вероятного нападения на Беларусь. А ўжо сёння Александр Лукашенко ў чарговы раз адправіўся ў Маскву. Там ён паўдзельнічае ў саміце вышэйшага Еўразійскага эканамічнага савета, а таксама уважыць Владимира Путина на парадзе да Дня перамогі. Нявестку Лукашэнкі назвалі змагаркай і дзяржпераваротчыцай. У выкрыцці ворагаў рэжыму некаторыя актыўныя даносчыкі перыядычна перастаюць адчуваць межы. Вольгу Бондарову нічому не навучылі гісторыі з выбачэннямі і судамі, а на гэты раз яна, здаецца, наогул пераўзышла саму сябе. У праграме канцэрта да 9 мая яна пабачыла прозвішчы людзей, якія, на яе думку, з'яўляюцца, прабачце за цытату, бачабесамі. У спіс змагароў Бондарова нечакана унесла Ганну Сялук, нявестку Александра Лукашэнкі і жонку яго сярэдняга сына Дмітрыя. Падобна, даносчыца ці з кімсьці зблытала самую пладавітую аўтарку песень у краіне, ці была не ў курсе, хто хаваецца за псеўданімам. Бо ўжо праз паўгадзіны допісы з наездамі на Сялук былі выдаленыя. Брат Колі Лукашэнкі раскрыў у сабе новы талент. Старэйшы сын Ірыны Абельскай, Дмітрый, працуе афтальмолагам у прыватнай мінскай клініцы.
З нядаўняга часу доктар стаў яе пастаянным тварам у інстаграме і тыктоку. Прычым клініка публікуе не прафесійны контент, напрыклад, пра здароўе вачэй ці свае паслугі, а робіць гумарыстычныя ролікі. Обратите внимание, до конца месяца у нас действуют скидки на лазерную коррекцию зрения. Приходите, мы будем рады вам помочь избавиться от очков. Гэтыя публікацыі з Дмітрыем Абельскім збіраюць дзесяткі і сотні тысяч праглядаў. Ці дадае вірусны контент яму пацыентаў, сказаць складана. Калі вы не ведаеце, хто такі Дмітрый Абельскі, то коротка нагадаем. Гэта 38-гадовы сын Ірыны Абельскай ад першага шлюбу. Ён, як і маці, таксама медык, нават кандыдат навук. Пэўную вядомасць Дмітрый набыў пасля міліцэйскіх зліваў. З іх стала вядома, што ў 2020 годзе брат Колі Лукашэнкі даносіў на людзей, якія вывешвалі нацыянальны сцяг у жылым комплексе «Каскад». Пра стасункі Дмітрыя Абельскага з малодшым братам вядома не шмат, але яны дакладна падтрымліваюць адносіны. І іх аднойчы разам бачылі на спартовых мерапрыемствах. Дарэчы, жыве Дмітрый у элітным мінскім раёне Дразды, дзе селяцца лукашэнкаўскія чыноўнікі, спартсмены і іншыя падобныя дзеячы. Абельскі валодае 4-пакаёўкай, якая каштуе не менш за 300 000 даляраў. Таксама ў яго ёсць участак пад Мінскам, на беразе Валковіцкага вадасховішча. Чарговая маштабная карупцыйная справа. Міністэрства ўнутраных спраў заявіла пра затрыманне адразу 23 чалавек. Гэта прадстаўнікі прадпрыемстваў у сферы будаўніцтва і аграрнай прамысловасці. На відэа адзін з затрыманых кажа, што працаваў галоўным энергетыкам на дзяржпрадпрыемстве і за 4 месяцы атрымаў хабар у памеры 800 рублёў. Яшчэ адзін мужчына расказаў, што даваў адкаты кліентам па іх просьбе. Больш падрабязнасцей сілавікі абяцаюць расказаць пазней. Сямейная драма дачкі Паўла Латушкі, Яны. Маладая дзяўчына вырашыла пайсці па бацькавых слядах і таксама заняцца палітыкай. Цяпер яна балатуецца ў каардынацыйную раду апазіцыі. Праз гэта выданне «Зеркала» зрабіла з Янай Латушкай вялікае інтэрв'ю. Але самае цікавае там расказы пра сям'ю дзяўчыны. Бо пасля разводу з Паўлом Латушкам яго жонка, мама Яны, выйшла замуж за іншага чыноўніка, Максіма Рыжанкова. Сёння ён займае адну з найважнейшых пасад у Беларусі. Рыжанкоў фактычна кіруе адміністрацыяй Лукашэнкі, адпаведна цалкам падтрымлівае свайго начальніка. У сваю чаргу Яна Латушка жыве ў Польшчы і выступае супраць Лукашэнкі, пра што мае вялікія праблемы. У Беларусі на дзяўчыну завялі крымінальную справу. Прычым, па словах Яны, яе маці адрэагавала на такое словамі «гэта твае праблемы». А таксама прапанавала дачцэ прыехаць у Беларусь. У выніку Яна і яе маці ўжо больш за год не падтрымліваюць ніякіх адносінаў. Усё абмяжоўваецца віншаваннямі на святы па СМС і ўсё. Мінчук расказаў пра парушэнне міліцыянерам правіл дарожнага руху, за гэта на яго завялі крымінальную справу і прымусілі выбачацца. Мужчыну абурыла тое, што яго цешчу ў Беразіне аштрафавалі за пераход дарогі ў недазволеным месцы. Ён запісаў ролік у тыкток, у якім расказаў, што той самы даішнік, які злавіў яго сваячку, сам неаднаразова ў тым месцы парушаў правілы і не панёс ніякай адказнасці. Відэа скончылася крымінальнай справай за паклёп. Сілавікі заявілі, што праверылі заявы Мінчука і яны аказаліся непраўдзівыя. Цяпер яму пагражае да 3 гадоў калоніі. Да ўсяго іншага, яго аштрафавалі за кіраванне машынай без правоў і знялі з ім пакаяльнае відэа. З Беларусі ўцякаюць не толькі людзі, але і жывёлы. У канцы красавіка да польскіх памежнікаў у раёне закрытага пагранічнага пункта Баброўнікі прыбіўся сабака. На шыйніку ў аўчаркі была мянушка на кірыліцы, а таксама жывёла вельмі прыязна рэагавала на людзей у форме. Палякі адправілі запыт беларускім пагранічнікам, але тыя адказалі, што ніякія сабакі ў іх не прападалі. У выніку перабежчыку знайшлі новую гаспадыню, польскую памежніцу. Сабаку агледзеў ветэрынар і зрабіў патрэбныя прышчэпкі. Цяпер ён жыве на памежным пастарунку ў Баброўніках. У Беларусі пачынаюць чарговы эксперымент над школьнікамі. У 14 школах хлопчыкаў і дзяўчат будуць вучыць у асобных класах. Гэтую тэхналогію прыдумаў расійскі вучоны Владзімір Базарны.
Сваю методыку ён тлумачыў тым, што ў малодшых класах дзяўчынкі апярэджваюць хлопчыкаў у фізічным і духоўным развіцці. Гэта нібыта фарміруе у апошніх жаночыя рысы характару і, цытата, комплекс неўратычнага няўдачніка. Таму ў дзявочых і хлапчуковых класах адну і тую ж праграму вывучаюць па-рознаму і па-іншаму будуюць урокі. Таксама па тэхналогіі базарнага дзяцей навучаюць стоячы, з перапынкамі па 15 хвілін. Гэтыя педагагічныя інавацыі прасоўвалі ў Беларусі прарасійскія актывісты. Каб новая праграма стартавала, яны збіраюць сродкі праз фонд Алексея Талая. Нагадаем, што гэты чалавек падтрымлівае вайну і абвінавачваецца ў дэпартацыі ўкраінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. За гэта ён унесены ў шматлікія санкцыйныя спісы. У Віцебску за падтрымку ўкраіны затрымалі медыка. Александр Рандарэнка стаў чарговай ахвярай даносчыка Юрыя Комара, які правакуе людзей у чат-рулетцы. У пастанове суда адзначаецца, што Рандарэнка падчас размовы з Комарам нібыта прамаўляў палітычныя лозунгі і паказваў украінскі сцяг. За гэта жыхара Віцебска затрымалі і арыштавалі на 15 сутак. У чарговы раз хочам нагадаць аб правілах інтэрнэт-гігіены, асабліва тым, хто знаходзіцца ў Беларусі. Не ўступайце ў спрэчкі на адчувальныя тэмы з незнаёмымі людзьмі, асабліва ў абставінах, калі вас лёгка ідэнтыфікаваць. За букеты з бэзу можна атрымаць вялікі штраф. Міністэрства прыродных рэсурсаў нагадала пра адказнасць за зрыванне кветак. Гэты куст цяпер прыгожа цвіце і заахвочвае рабіць букеты, але гэта можа прывесці да праблем. Пашкоджанне дрэваў і кустоў у грамадскіх месцах забароненае законам. За гэта можна атрымаць штраф ад 200 да 2000 рублёў. У кветкавых крамах букет будзе нашмат таннейшым. У той жа час на прыватных участках зрываць кветкі бэзу ці любой іншай расліны можна без аніякіх наступстваў, але на ўсялякі выпадак удакладнім, маецца на ўвазе на сваіх участках. Мінскі маршрутчык прыдумаў хітрую схему сыходу ад падаткаў. Яе заўважыў пільны пасажыр. Кіроўца прымаў наяўныя, прабіваў квіток, але не выдаваў яго. Калі пасажыр папрасіў білет аб паездцы, то аказалася, што замест 2,5 рублёў маршрутчык прабіваў на апараце за паездку 2 рублі. Падаткавікі праверылі кіроўцу і высветлілі, што за дзень ён так правёў міма касы крыху больш за 20 рублёў. Цяпер інспекцыя трасе фірму перавозчыка. Калі высветліцца, што ноу-хау прыдумаў не кіроўца, а яго кіраўніцтва, то ім свеціць гіганцкі штраф. Блогер пакінуў у кавярні незвычайныя чаявыя. Тыктокер Віталь Храмцоў, у якога больш за 340 тысяч падпісчыкаў, прыехаў у Слуцк і, набываючы чай, пабачыў, што барыста збірае грошы на веласіпед. Ён вырашыў парадаваць дзяўчыну і здзейсніў яе мару. Для гэтага яму давялося нават з'ездзіць у суседні Салігорск. Видео с реакцией случанки набрало 260 тысяч проглядов. Знаете что, у меня просто чаевых не было ему ставить, поэтому мы купили вам велосипед. Прямого. Приходите сюда, это ваше. Нет, без шуток. Вот. Понравился? Вот. Это гарантия. Спасибо. У каментарах некаторыя просяць Храмцова здзейсніць і іх мары. Былі і тыя, хто не паверыў блогеру, але сама барыста са Слуцка прыйшла пад відэа і пацвердзіла, што яно цалкам праўдзівае. У Мінску проста ў спальным раёне заўважылі жанчыну з незвычайным гадаванцам. У самым звычайным двары жыхарка выгульвала гіганцкую змяю. Парачку заснялі на відэа суседзі з балконаў. Што за змяя сказаць цяжка, але яна падобная да самага сапраўднага пітона. Вось такія навіны серады. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі, пішыце каментары і падпісвайцеся на наш канал, каб нічога не прапусціць. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы!